паважаныя госцейкі, вітаю вас у мірскім замку. Сёння мы пагаворым пра гісторыю знакамітага роду Радзівілаў. Зноўку гэныя Радзівілы. Ну, колькі ўжо можна? Гаварушчыя каты, мамачкі, пякельныя стварэнні. Ой, божечки. Коты, на 5 хвилин вас не покинешь. Одних. Ну, а что? Ну, атрымліваецца так, што шмат якія важныя падзеі ў нашай гісторыі звязаны менавіта з княжскім родам Радзівілаў. Вось і цяпер біяграфія Радзівіла – гэта добрая нагода пагаварыць пра тое, як у Беларусь прыйшла прамысловасць і прамысловы бізнес. Ну, а пра бізнес жа часам трэба пагаварыць, правільна? О, бізнес я люблю. Гэта калі нічога рабіць не трэба, а грошы самі цякуць табе ў кішэню. А ты яшчэ і Радзівіл. Купляй сабе скумбры капчонай колькі хочаш. А ў валер'янцы купацца можна. Ладно, расказвай пра гэтага дзядзьку. А чаму вы думаеце, што гэта мужчына? Гаворка сёння пойдзе пра выбітную гаспадыню Ганну Кацярыну Радзівіл-Сангушкаў, якая стала адной з першых арганізатараў прамысловасці ў Вялікім княстве Літоўскім. Ага, ну і яшчэ менавіта Ганна Радзівіл хутчэй за ўсё была чорнай паннай нясвіжскай. Нарадзілася гераіня нашага сюжэта ў Ракаве пад Менскам у далёкім 1676 годзе. Яе бацька – прадстаўнік старадаўняга шляхетнага роду Геранім Сангушка. Ён меў родавую рэзідэнцыю ў Смалянскім замку пад Воршай. Рэшткі таго замку, дарэчы, яшчэ захаваліся, можаце неяк наведаць. Яны вельмі маляўнічыя. Ох, Цімох, як жа ты захоплены замкамі. Не толькі замкамі, яшчэ і гарадзішчамі. А вось канкрэтна ў гэтым выпадку вельмі раю наведаць якраз руіны замка. Ганна Кацярына разам з братамі вельмі хутка сталі сіратамі, бо праз некалькі год пасля нараджэння Ганны памёр яе бацька, а ў 1691 годзе сышла і маці Канстанцыя з Сапегу. Сваякі аддалі дзяўчынку на навучанне ў адзін з віленскіх манастыроў, а пасля адправілі да каралеўскага двара, дзе апеку над маладой сіратой узяла на сябе сама каралева Марыя Казіміра Сабеская. Ну, таму што караляваў тады якраз выбітны палкаводзец Ян Сабескі. Так ён кароль ці палкаводзец? Ну, ён стаў каралём, таму што быў добрым палкаводцам. У Рэчы Паспалітай таксама часам выбіралі добрых каралёў. Калі дзяўчынка падрасла, яе на адным з каралеўскіх баляў заўважыла удава магутнага магната Міхаіла Казіміра Радзівіла і родная сястра Яна Сабескага Кацярына Радзівіл-Сабескіх. Жанчына моцнага характару і немалога розуму. Глядзі, ягамосць. Сангушчанка маладая пайшла. Якая фігурыстая, ідзе як пава. Прыгожая. А як княгіня Радзівіліха на яе ўзіраецца. Нешта з гэтага будзе. Я зусім не пляткар. Ніколькі я гэтых плётак не пераношу. І ўвогуле пляткароў гэтых даўгаязыкіх балбочуць, абы што я не гляджу на іх. Але ці чуў ты, ягамосць, што ў княгіні Радзівіліхі 20 гадоў ёсць сын малады, падканцлер, нежанаты, і цёгаецца за нейкаю прасталюдзінкаю. І знаеш што? Жаніцца з ёй хоча. Ты мяне разумееш? Я, nicht verstehen. Ты ж вялікі? Я. Кацярына убачыла ў маладой Ганне ўсе якасці, каб стаць жонкай яе магутнага сына. Існуе прыгожая легенда, што Кацярына, ведаючы, што сын Караль можа заўпарціцца, проста запрасіла Ганну нібыта на нейкае вялікае свята і папрасіла апрануцца па-святочнаму. Тое ж сказала і свайму сыну. А калі абодва прыйшлі ў касцёл, то княгіня абвесціла, што яны прыйшлі на свой асабісты шлюб. Ну і тут ксёндз, сотні гасцей і адмовіцца разгубленым маладзёнам не выпадала. Вось яны і пажаніліся. От Радзівіліха, от шэлема,
такой-то не расслабишься. Ну, на самой справе гэта гісторыя хутчэй за ўсё выдуманая. У рэальнасці ўсё праходзіла хутчэй за ўсё значна банальней. Але ініцыятаркай сапраўды была Кацярына Радзівіл, якая разгледзела ў Ганне неабходныя характарыстыкі і, як мы ўбачым далей, не прагадала. Бог адмерыў шлюбу Караля і Ганны 18 год, якія нельга назваць шчаслівымі і простымі. Ну, вядома ж, сямейных псіхолагаў тады не было. Затое быў святы касцёл, але я крыху пра іншае, тут варта ўдакладніць. Мы ведаем, што ў сям'і Караля і Ганны панавала ўзаемапавага і любоў. Караль шмат падарожнічаў, бо ягоная пасада патрабавала быць шмат дзе. Але да нас дайшло шмат лістоў паміж Каралем і Ганнай, і з іх мы ведаем пра вельмі добрыя ўзаемаадносіны ў пары. Ганна клапацілася аб сямейнай гаспадарцы, а яна была досыць вялікая, ажно 2 радзівілаўскія ардынацыі, нясвіжская і алацкая. За 18 год у сям'і нарадзілася ажно 13 дзяцей. Сам Караль Радзівіл меў вельмі добрыя пазіцыі сярод мясцовай шляхты. Падчас паўночнай вайны, якая распачалася ў 1700 годзе, ён часта выступаў у якасці парламенцёра паміж рознымі варагуючымі палітычнымі сіламі, за што атрымаў прозвішча Юстус. Што за Юстус? Выходзіць, чалавек быў добры, а назвалі як шчырліца нейкага. Ды не, Юстус перакладаецца з лаціны як справядлівы, цалкам сабе нармальная мянушка. Ну, карацей, сям'я была паспяховая і паважаная ў грамадстве. Але нягледзячы на знешні дабрабыт, справы сямейнай пары ішлі так, нібыта іх нехта сурочыў. З 13 дзяцей Караля і Ганны да дарослага ўзросту дажылі толькі 4. Это была страшная трагедыя. Ганна вымушаная была перыядычна хаваць сваіх дзяцей, што моцна адбілася на яе характар. У пэўны момант яна пачала часта насіць чорную вопратку ў памяць аб сваіх памерлых дзецях. І таму ўвайшла ў гісторыю радзівілаўскай фаміліі як чорная дама. Нейкая зусім сумная гісторыя. Дык, а дзеці чаму паміралі? Чума была нейкая, ці што? Ну, такая жорсткая рэальнасць 18 стагоддзя, калі дзіцячая смяротнасць была вельмі вялікай. Ну і звярніце ўвагу, класічная нясвіжская легенда пра чорную панну нясвіжскую аказваецца страшнай рэальнай гісторыяй з 18 стагоддзя. Калі будзеце ў Нясвіжы, спусціцеся ў фарным касцёле ў скляпенні. Там з правага боку ёсць уваход у асобны пакой, у якім знаходзяцца 2 вялікія саркафагі і некалькі маленькіх. Лічыцца, што гэта і ёсць пахаванне Ганны, Караля і некаторых з іх дзяцей. Вялікія праблемы займела сям'я і на гаспадарчым фронце. У 1700-1721 годах на нашых землях праходзіла страшная паўночная вайна. Тутэйшая шляхта падзялілася паміж 2 каралямі і пачала спусташаць сваю ж радзіму на радасць шведам і маскавітам. Чакай, дык адкуль у нас 2 каралі ўзяліся? Ну, на пачатак вайны кароль быў адзін, Аўгуст Моцны. Але калі сюды прыйшоў Карл XII, кароль Швецыі, то ён каранаваў тут іншага караля, Станіслава Ляшчынскага. Так атрымалася, што Караль Радзівіл перайшоў з лагера аднаго караля ў лагер другога караля. І ягоныя маёнткі паспелі паспусташаць абедзве арміі. Па выніку, да канца вайны гаспадарка Радзівілу аказалася амаль што цалкам знішчаная. Фамілія панабрала процьму пазыкаў, а Нясвіжскі замак стаяў разбураны. На фоне ўсяго гэтага ў 1719 годзе памірае гаспадар Караль Радзівіл. І Ганна Радзівіл застаецца адна з 4 малымі дзецьмі пасярод усёй гэтай разбуранай радзівілаўскай маёмасці. Вы ж, яснавяльможнае панства, усе ведаеце, што я плётак не люблю. Але мушу вам як на духу расказаць. Як нашыя паны Радзівілы толькі пабраліся і ехалі з касцёла ў карэце, стаў перад імі жабрак і папрасіў міласціну. А яны не кінулі яму ніводнай манеты ў шапку. Як ехалі, так і паехалі. І жабрак пракляў іх. Вось адкуль усе іхныя беды. І гэта все людзі так гавораць, а не я. Все наўкол. І вось якраз у гэты крытычны момант Ганна Кацярына Радзівіл праявіла свой характар. Яна пераехала з дзецьмі ў горад Белае, цяпер
цяпер Бяла-Падляска, у Польшчы, дзе ў радзівілаў захаваўся неразбураны палац. І пастанавіла усімі магчымымі сіламі аднавіць веліч роду радзівілаў. Постановить я могу шмат чего. Недавно вось постановил з'есці бляшанку з гушонки. И ведаеце что? Что? Зліплася. Что зліплася? Лепей вам гэтага не ведаць. Вось вы коцікі смяецеся, а паміж іншым у Ганны Радзівіл усё атрымалася. Найперш, чорная дама правяла жорсткую інвентарызацыю ўсёй маёмасці, павыганяла ўсіх дрэнных арандатараў і наняла на іх месца надзейных людзей. Пасля загадала направіць усе масты і дарогі, каб ажывіць гандль, а таксама ўсе млыны і корчмы, каб паставіць на ногі гаспадарку. Але гэта быў толькі пачатак. Ездзячы па замежных княствах, Ганна Радзівіл з цікавасцю назірала за развіццём новага віду вытворчасці. У той час па Еўропе адкрываліся ўсё новыя і новыя мануфактуры. Тимур, Што? мы звычайныя коты. Нам гэтыя твои незразумелыя словы тлумачыць трэба. А, это вы пра мануфактуру. Ну, манус – рука, фачеры – рабіць. Это з лаціны так перакладаецца. Мануфактура – гэта такі від арганізацыі вытворчасці, калі праца дзеліцца паміж некалькімі выканаўцамі, і кожны робіць толькі сваю частку работы. Адзін точыць, другі свідруе, трэці габлюе. І так атрымліваецца значна хутчэй, і вынік атрымліваецца значна больш па аб'ёме. Настолькі, што гэта называецца ўжо прамысловасцю. Першыя мануфактуры ўзніклі ў Італіі яшчэ ў 14 стагоддзі, але масава яны пачалі расці менавіта ў 17 стагоддзі пасля ангельскай буржуазнай рэвалюцыі. І вось Ганна Радзівіл вырашыла прыўнесці культуру мануфактур у Вялікае княства Літоўскае. Вы там працягвайце, я на перакур зараз вярнуся. Фу, як я задаўбаўся. Пра гэтыя мануфактуры я зараз вам усё раскажу. Працуеш за 5, а заробак атрымліваеш за 1. Фу. Вы не ведаеце, калі гэты Карл Маркс народзіцца? О, хутка ўжо. Фух. Ганна Радзівіл падышла да справы з пазіцыі сапраўднага бізнесоўца. Яна выбрала той рынак, у якім разбіралася сама, і на якім гарантавана былі плацежаздольныя кліенты. Гэта рынак дарагіх шляхецкіх прадметаў. Яшчэ ў 1714 годзе Радзівілы адкрылі ва Ўрэччы, гэта Любаньскі раён цяпер, парцалянавую мануфактуру. Парцаляна на той момант толькі з'явілася ў Еўропе, таму гэтая вытворчасць хутка знайшла свайго пакупніка. Далей была шкляная мануфактура, у тым жа Ўрэччы, пасля ў Налібаках. Гэтыя мануфактуры пастаўлялі шкляныя кубкі, бакалы для шляхецкіх двароў, а таксама колбы і прабіркі для аптэк. Ну і аголам, у іх было больш за 100 найменаванняў розных тавараў. Ну ладно, набудавала яна там прочму ўсяго. А што там з экалогіяй? Трубы, напэўна, днём і ноччу капцілі. Апчхі! Ну, трубы не капцілі. Пясок для шкла пастаўлялі з-за мяжы, таму што беларускі пясок не падыходзіць. А вось для іншых інгрэдыентаў сапраўды зрубалі і палілі вельмі шмат беларускага лесу. Ну, але наўрад ці гэта на той момант нехта заўважаў. Яшчэ ў Карэлічах і ў Нясвіжы Ганна Радзівіл арганізавала вытворчасць дываноў. О, я люблю спаць на диване. Разляюся сябе і храплю, як мядзведь. Да які диван? Вядзецца пра дываны. Гэта значыцца насценныя габелены, якія сатканыя былі з шаўковых нітак, якія вешаліся на сцены. Звычайна на іх выяўлялі сюжэты з гісторыі старадаўняга Рыма і Грэцыі. І гэтыя дываны былі вельмі вялікія, бо мусілі закрываць сцены ў палацах магнатаў. Не танная гэта была штука, карэліцкі дыван. Апроч гэтага Ганна Радзівіл заснавала рудню ў Нягневічах, выраб люстэркаў ва Ўрэччы, выраб катлоў у Невелі. Каб мець кваліфікаваных работнікаў, яна зафундавала некалькі прафесійных школ для сваіх сялян, а таксама для сваіх жа сялян некалькі храмаў, прычым як каталіцкіх, так праваслаўных і уніяцкіх. Менавіта Ганна Радзівіл фундавала каранацыю Божай Маці Жыровіцкай, іконы, якая з'яўляецца адной з самых шанаваных у нашым рэгіёне. Ой, не ад добрага жыцця яна за ўсё гэта ўзялася. Тут яўна нейкая псіхалагічная кампенсацыя.
брак унутраных перажыванняў і эмацыйнае галаданне. Ну, сапраўды, сучасныя псіхолагі знайшлі б, што абмеркаваць у жыцці і характары Ганны Радзівіл. Для нас жа важней, што яна паспела зрабіць за гэтае жыццё. Памерла Ганна Кацярына ў 1746 годзе, ва ўзросце 70 год. Нягледзячы на трагедыю з дзецьмі, яна здолела выгадаваць добрага спадчынніка роду Радзівілаў. Ім стаў Міхаіл Казімір Рыбанька, які адбудаваў Нясвіжскі палац і вярнуў бляск радзівілаўскаму роду. І ўсё гэта дзякуючы высілкам сваёй маці. Ну ладно, один сын малойца. Дык а што з рэштай дзяцей? Ну, дзеці там былі розныя. Аднаму з іх, Фларыяну Гераніму, сапраўды варта было б звярнуцца да псіхолага. Але мы ж зараз пра іншае. Пахаванне выбітнай дзяячкі расцягнулася на цэлы год. Яно праходзіла ў Міры, у Белай. Гэта два маёнткі, у якія нябожчыца асабліва моцна ўклалася, а завершыліся ў Нясвіжы. Увесь гэты год адбываліся вялікія прыёмы гасцей, тэатральныя пастаноўкі і памінальныя службы. Карацей, сармацкая барокка ва ўсёй прыгажосці. Дзеці шанавалі сваю маці. Зноўка ён пра сваё сармацкае барока. Ты ўжо раскажы, што гэта такое і з чым гэта ядуць. Абавязкова аднойчы зробім перадачу пра сарматызм. Да таго ж Ганна Радзівіл мела да яго дачынення. Ну от проста як прыклад. Пасля смерці свайго мужа яна вельмі набожная і строгая жанчына, якая ладную частку свайго жыцця праходзіла ў чорным, загадала на уваходнай браме у палац у Белым размесціць гарэльеф, дзе яна выяўлена ў вобразе каралевы сарматаў. Вось гэты гарэльеф. Пагадзіцеся, вельмі цікавы вобраз і разуменне прыгожага. Гісторыя Ганны Кацярыны Радзівіл – гэта важная гісторыя пра цвёрдасць, мужнасць і розум, якія ратуюць у складаных сітуацыях, і пра ўдумлівую працу, якая дазваляе выкараскацца нават з самых глыбокіх ямінаў. Ну і яшчэ пра бізнес, канешне. Чорная дама занялася мануфактурамі, калі гэта лічылася сярод шляхты дзівацтвам і нават крыху недастойным заняткам, бо шляхціч не мусіць клапаціцца пра грошы і здабываць іх гандлем, а тым больш, калі гэта робіць жанчына. Але Ганна пайшла супраць плыні і выйграла. Род Радзівілаў, дзякуючы ёй, захаваўся і ўзмацніўся. Гэтую магутнасць вы часткова і зараз можаце убачыць і адчуць, калі патрапіце ў Нясвіжскі альбо Мірскі замак. Абавязкова з'ездзіце туды.